Мова родная святыня, піша моя сённяшняя суразмоўца, пісьменніца з Валожыншчыны Марыя Шакун. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Мы гаворым пра 80 гадоў нашай перамозе. Вам было 8 гадоў, калі скончылася вайна. Ці памятаеце вы ваенны час? Памятаю, як мы малымі дзецьмі пасвілі кароў і бачылі аднойчы, як з-за горкі бяжыць жанчына. Яна накіроўвалася ў лес, а мы убачылі яе і глядзелі, хто ж это такі. А зараз жа з-за горкі паказаўся мужчына, я таксама бег за ей. І праз некаторы час ён стаў яе даганяць, таму што ён быў больш шпаркі. А зараз за ім паказаўся яшчэ адзін мужчына. І гэты першы падняў ружьё ці вінтоўку, што ён там, зброю нейкую, што ён нёс, і выстраліў у жанчыну. Жанчына спатыкнулася, але прадаўжала бегчы. Ён другі раз выстраліў, жанчына упала. Нам было так страшна ад гэтых выстралаў, ад таго, што мы бачым. Падышоў другі мужчына, яны разам падышлі да жанчыны, которая ляжала. Ну, яна была ўжо забітая, поэтому яны нешта пагаварылі і пайшлі. А мы папалохаліся, кінулі сваіх каровак і пабеглі дамоў. І расказалі бацькам, што вот так і так, там ляжыць жанчына забітая, і што гэта за чалавек, мы не ведаем. І расказалі, як мы бачылі. Пашлі бацькі, ну і пахавалі жанчыну, вырылі магілку, пахавалі. Насыпалі такі бугарок. Мама пасадзіла дзікую ружу і сказала: дзеці, нельга з этой ружы будзе рваць ні кветачкі, ні ягадкі. А вечарам бацькі расказалі, што гэта было у Забрезе, ліквідацыя яўрэйскага гета. І адной жанчыне ўдалося неяк жа уцячы, але выратавацца і беднай так і не ўдалося. Гэта адбылося на нашых вачах. Ну, вось вы нават напісалі верш. Я ведаю, што на конкурсе гэты верш заваяваў першае месца. Нас папракаюць, што мы бачылі вайну. Так, як гэты верш правільна, калі можна так сказаць, гучыць? Ну, так. Ужо некаторыя людзі, сколько можна пра вайну гаварыць, ужо так даўно это было. І вось у мяне паявіўся такі верш. А нам ужо ставяць у віну. Ну, колькі ж, ізноў пра вайну. Няўжо няма іншых падзей цікавых для нашых людзей? Калі было тое, калі все раны даўно зажылі. А як можна тое забыць, калі кожны трэці ляжыць у нашай зямельцы сырой, яе абаронца, герой? Яны у нябыт адышлі, каб мы сёння мірна жылі. Ну, вось вы пайшлі ў школу, у першы клас у 1944 годзе. Так. Это толькі адкрылася школа, так? Дзе гэта была? Гэта была школа, адкрылася ў доме вывезенага памешчыка, так называлі ў нас асаднікаў. Это былі, ну, асноўна военные, которые польскія, которые тут у нас, у Заходняй Беларусі, атрымоўвалі кусок зямлі, будавалі сабе дом і жылі тут. Вот это былі такія маёнткі. Вот іх перад вайной вывезлі, а маёнткі гэтыя засталіся. В адным з такіх маёнткаў адкрылася ў нас школа. Школа пачатковая. І помню, як мяне рыхтавалі да школы,
Была страшная беднота, бедность. Наша земля была бедная, но мы не голодали, у нас хватало еды, потому что огород был, нечто сеяли, нечто выращивали. В общем, не голодали. Но пошла я в школу в лаптиках. Батька мой сплел такие специальные лаптики. Мама з кужелю зробила такі анучки, обмотала їх вокруг моїх ножок. І було мені так пригожо, що я йду в нових лаптиках, в нових анучках. А коли ми прийшли в цю школу, тато мене привів в школу, а там такие ручки в дверях блескучие, а там такие печки из кафли, желтой, синей, зеленой, а там такие подлоги пофарбованные в такую желтую фарбу. Это все было так цікаво, так незвичайно. І так упершыню убачила, тому що у нас то нічого не було. Ось така була перша наша моя школа. Ну і наставники були, ну, напевно, ти так само, хто з фронту прийшов, були такі наставники? Наставник був мужчина, в першому класі був мужчина, такий, ну, я думаю, що він з фронту прийшов, тому що він був вже не молодий, і трошки накульгав на одну ногу. Але він вельми добре відносився до нас, діток, а ми були такі всі, ну, знаєте, такі діти військові, після війни, нічого ніде не бачили. І він це все розумів, і тому відносився до нас ніяк так по-батьковськи, по-доброму. А тоді в школу стали привозити кіно, ставили кінофільми, і він організовував нас, як ми так само глядели це кіно. Мы садились на подлогу перед самым почти экраном и глядели вот так вот. А люди, звезды приходили, садились на, ну, кто на чим, и глядели фильмы. А ви згадаєте Мінськ післявоєнний, філфак. Філфак, це ж, напевно, ну, цікаві вельми люди прийшли вчитися на філфак, столиця. Як ви себе відчували там? Ой, в столице было вельми чудовно. Чудовна была учеба, лекции, конспекты, экзамены, зачеты, вечеры, экскурсии. Все было вельми чудовно. Жили мы первый год на Немиге. Я помню, нам все говорили: запасайтесь книжками, запасайтесь словниками, запасайтесь литературой, потому что як поедете потом на працу, может быть, у вёску, то вам вельми спотребится. Вы там нигде ничего не купите. И вот, правда, кто что, а я купляла книжки и везла эти книжки домой. І потім стала працювати. Як же мені це потрібно було? Я такою вдячністю я вспоминала людей, які от поклопотилися. Коли до вас прийшло от перше жадання писати вірші? Ой, знаете, смешно сказать, но я еще была, не знаю, в каком классе, малым не этим классе, может, в 5-м чи в 6-м. Слухала я арию из «Кармен», оперы, и там были такие слова: «Меня не любишь, но люблю я, так берегись любви моей». И я подумала: это ж яны, это капиталисты, это все там вороги наши, они нас не любят, они нас не поважают. Так вот я напишу: берегитесь нашей любви. Ну, ось ви дитя свого часу. Ну, ось, може бути, від цього супротивлення капіталізму ви прийшли до от, патріотизму, до відчування родної землі, родної мови. Так, я ж спеціаліст русської мови і викладала все життя русською мовою і літературу. Але від мами, від земельки нашої родної, вот эта белорусская мова никуда ж не делася. И так хотелось... Дякую Богу, что никуда не делала. И так хотелось на ней говорить, хоть было и тяжковато.
потому что за 5 годов, что я вучилася там, в університеті, а після працювала в школі, але вже у душі яна жила, це наша родная мамина мова. І, звісно, і любов до мови, любов до країни, любов до мясцін сваіх, де ти першыя шагі свої крокі зрабіў. Усё гэта лягло паслей на паперу, вылілася з маёй душы і сталі такія складацца вершы. Я хацеў бы яшчэ звярнуць увагу і звярнуў увагу на вот гэтую кніжачку. І я чуў, і вы расказвалі, што гэтую кнігу вы складалі разам з дзеткамі. Так, так. Тут вершы, а дзеткі малявалі ілюстрацыі. Так. Ну, конечно, гэта вельмі цікава. І я думаю, што, конечно, вот удзел у гэтай кнізе для дзетак таксама быў цікавым. І адна яшчэ акалічнасць, мы знаходзімся ў Нацыянальнай бібліятэцы, і кнігу гэта выдала Нацыянальная бібліятэка Беларусі. У 1977 годзе вы ўступілі ў Саюз пісьменнікаў Беларусі, ўжо не ў самым юным узросце. Вот што вы адчулі? Таму што, у прынцыпе, з вашага краю славутыя пісьменнікі, той жа Шміп, і Рагойша, і яшчэ многа іншых, так сказаць, пісьменнікаў, і да гэтага Дунін, Марцінкевіч, там много цікавых імён. Што вы адчулі, калі вы ўступілі ў Саюз пісьменнікаў? Вы знаете, это было... В Союз письменников я выступала у себя у нас дома в Воложине, у нашем центре культуры. Приехали Пашков, таки был у нас тут. Да, Геннадий Пашков. Вот Союза письменников, его коллеги. И там, в этом доме культуры, где были все мои знайомые люди, воложенцы, полный дом был воложенцев наших. И у присутности их меня принимали у члены Союза письменников. Это было настолько хвалююче и настолько отказно. Я разумела, что это такие, как бы, робится мне аванс, или как тут правильно выразиться, что люди мне поверили. Ну, ваше літаратурнае аб'яднанне «Рунь», мы пра яго многа гаварылі, мы пра яго многа ведаем. І Валянціна Гіруць-Русакевіч, якая кіравала, і вось зараз Наталя Жылевіч. І ўвогуле, скажам, вельмі цікавае у вас жыццё ў «Руні». Цікавае. Вельмі цікавае жыццё. Цікавае жыццё тым, што мы не сядзім на месцы. Мы проводим с детками великую работу. Вот и зараз каникулы, а мы уже проводили с ними встречи, читали свои верши. И не только ж верши читаешь, а нечто говоришь, нечто как бы навучаешь, некие порады даешь, нечто с ними, может, спрачаешься. Потом проводятся разные мероприятия, связанные с датами, юбилеи, некие книги выходят у нас. Скажите, калі ласка, а з ваших вучняў, каго вы памятаеце з ваших вучняў, якія не толькі ў літаратуры, але ў жыцці адбыліся, і вы імі ганарыцеся? Я памятаю, не то что памятаю, они живут в нашем городе, многие, я з ними сустракаюсь, они працуюць. Яны не добіліся, может, там таких высот заоблачных, но они честные труженікі. А каго з беларускіх пісьменнікаў вы любіце і каго вы, скажем так сказать, вызначаеце для сябе як лепшых, цікавых? Я вельмі люблю Коласа, асабліва «Новую зямлю». Я яе читаю, перачытваю і захапляюся. И мне здаецца, что лепш, як он сказал, про нашу землю, про наших людей и не скажешь. Люблю Короткевича. Так, люблю Купалу, конечно, безумовно. Богдановича. Вельмі люблю ездить до его, Дракучевское лето, як проводится там, ходить по этих мясцінах. Дякую вялікі. Мне цікаво було, конечно, з вами говорити. Можна було б ще, не одну хвилину ще потратити на нашу розмову. Я одно тільки хочу сказати для наших телеглядачів.
каб яны звярнулі ўвагу на вашы ўзнагароды. Там сярод гэтых узнагарод ордэн працоўнага чырвонага сцягу. Гэта за вашу працу у педагогіцы, і гэта высокая ўзнагарода, і гэта сведчанне таго, што вы заслугоўваеце, што вы заслужылі за свой працоўны шлях. Жадаю вам плёну і поспехаў і ў літаратуры таксама. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй госцей была пісьменніца, паэтка з Валожына Марыя Шакун. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.